Добрый дзень, паважаныя чытачы. 6 мая свой юбілей адзначыў дзіцячы пісьменнік, празаік, перакладчык, член Саюза пісьменнікаў Беларусі Уладзімір Ліпскі. Сярод літаратурнай спадчыны пісьменніка значнае месца займаюць творы для дзяцей. Аўтар размаўляе з юным чытачом на даступнай, зразумелай ім мове. Творы насычаны займальнымі прыгодамі, нечаканымі пытаннямі і заданнямі, цікавымі размовамі, якія запрашаюць чытачоў да самастойных разважанняў і творчага выказвання думак. Гайда знаёміцца з нулікам. А хто гэта такі, спытаецеся вы? Спачатку нулік быў ніхто, нічый, ніякі. Ён уяўляў сабой роўны абадок, які нібыта саскочыў з курыннага яйка, жыў сумна, абы-як, таму што быў адзінокі, ні з кім не сябраваў, ні да каго не хадзіў у госці, нічога не рабіў, толькі ляжаў то на правым баку, то на левым баку. Аднойчы нуліку гэта надакучыла, і ён, як калабок, пакаціўся. Не ў лес, а ў горад, дзе яму пашанцавала пазнаёміцца з Міколкам. Хлопчык дамаляваў нуліку вочы, нос, рот, вушы, рукі, ногі. І вы не паверыце, нулік пачаў размаўляць і хадзіць. З гэтага моманту жыццё Міколкі і нулікі змянілася да непазнавальнасці. Яны сталі добрымі сябрамі, малявалі і правяралі даўжыню зубной пасты ў цюбіку, рашалі вясёлыя задачкі, прыдумвалі розныя гульні-забавы. Напрыканцы гісторыі, вы не паверыце, нулік збег ад Міколкі. Як і чаму гэта здарылася, і чым усё закончылася, даведаецца толькі той, хто дачытае аповесць-казку да канца. Дарагія нашыя чытачы, запрашаем вас у бібліятэкі нашага раёна, каб прачытаць аповесць-казку і даведацца, чым гэта ўсё закончылася.